Мамка, вячэрае. Ой, мая мамка, вячэра. Ой, вячэрай, мая мамка, ой, вячэра. Мая мамка, а я ж ужо вячэрала, а я ужо вячэра. Нямашака гаспадара. Ой, дзверы ў хляве сталі як рэшата. Знізу падгнілі ветер гуляць. О, все загаварылі. Вячэра. Всім есці давай, всім хочацца. Жывое стварэнне, яно ёсць жывое. І жыць яму трэба, раз Бог даў яму гэту жыць. Ну, ціха, ціха. Всіх накармлю, пачакайце. Дайце толькі срок. Будет вам и белка, будет и свисток. Ну что, моя старенькая, рабенькая, жуешь? Доброй травицы нахвапалася, доброй водицы напилася, і девочага карагоду была. А? А туль, здаецца, гнаў вас апанас. Что, не помнишь? Ну, сором, сором не помнить. И водицу там часто пьешь, и травицу скубешь. Там, я наведаешь, соковитая, смачная. Ну что, вспомнила? Ах ты, темнота неразумная. А заметила ты там, на пагорку, сярод сівога моху і верасу, раптам кружочкам вербы і бярозкі зялёныя. А сярод іх у самую страшную гарачыню вадзіца сцюдзёная стаіць. Азярцо такое, заметила? Не. Вот. А ці знаеш ты, чаму гэта? Стой, стой. Якія здарэнні там былі ў даўнія часы? Не ведаеш. Павярніся. Каровін век, Кароткі, невясёлы. О, стой, маладзец. Ось. Ішлі дзеўкі на ўсяночную. Через нашу вёску з Зазер'я. Праз лес ішлі. Ага. На ўсяночную, значыць. А ў нас, кажуць, дужа вясёлы і прыгожы і малады бацюшка быў. Ну, а дзяўчаты, сама ведаеш, нават і памаліцца не могуць, каб не пасваволіць. Ну, што мне табе гаварыць? Сама жаноцкага роду павінна панімаць. Ну, значыць, сталі яны. Ага, ну, пачакай. Сталі на тым пагорку дзяўчаты і надумалі карагод весці. Ну, а гэта ж грэх страшэнны, вялікая субота вялікага посту. Але ж яны, што ты ім дакажаш? Яны не ведалі, маладыя, дурныя. Яны не ведалі, што воля, а што няволя. Толькі сталі ў карагод і праваліліся скрозь зямлю. О. А на тым месцы дрэўцы кружочкам выраслі. А пасярэдзіне азярцо, што ніколі не высыхаюць. І назвалі гэта месца людзі дзявочым карагодам. О. О, якія здарэнні бываюць. А ты не ведала. Яблонь моя зеленая. Не саженая, молодая девчиночка, зарученная. Сягоння не тое. Сягоння не тое. Сягонняшнія людзі і людзей сягонняшніх нават здані будуць баяцца. Я ўжо не кажу пра чарцей. Ой, хай яны не ўткнуцца. Іх кожны маларослы жэўжык абдурыць. А цяперашнія дзеці, хай яны затонуць і не кажы нічога. Во, гром прыбіць. І не кажы нічога. Вот Лісавеціну унук, Александру хлопец. Это ж яшчэ казалі, што у яго будуць дзеці нялюдскія. Дык гэты Александру унук 4 гадочкі мае, а разумнейшы за іх увесь іхні род. Узяў дзедаву стрэльбу халернік, змікіціў жа і падстрэліў Васілёвага Прасюка. Во! Ты глянь, 4 гады, а змікіціў свайго ж зараза не ўзяў страляць, а Васілёвага. Значыць, Апанас, яму і кажа міліцыянер, ты, кажа, Апанасу, ён гаворыць, ты, кажа, стрэльбу не маеш права так трымаць. Хоць, праўда, у яго і дакумент быў. Ты, кажа, павінен разлажыць і ў скрыню яго палажыць, каб ён ляжаў так па частках у скрыні. Дык што ты хочаш? Гэты маларослы паляўнічы, ён усё ўраз яго зложыць і будзе страляць. А, гэты кемлівы, о, хлопец кемлівы. О, дзеткі, хай не затонуць і не кажы нічога, якія разумныя. А, божа мой, забылася я на яду на сваю. Тихо, Аюсь. Аюсь, не лезь, дай шасток вынести, как ты сгорела. Отойди, повернись, ты волкорезина, а? Как ты сдохла и сохла, как тебе выпродила. Засталося ты, а? А, божа мой. Во ваўкарэзіна. Ва ўсіх свінні, як свінні, а ў нас нічога ніколі людскога. А да ідзі, павярніся, зараза ты. Ай-яй-яй, ну далібог. Такая злосць не вытрымаю. Здаецца, каб магла, забіла б на месцы. Пачакай, накармлю, каб ты здохла, каб ты. Дай памяшаю. Ну, ўсё, не лезь жа ты, не лезь. На. Пачакай, павешу кручок. Ай-яй-яй, на, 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 на. На, жары. Дю-дю-дю-дю-дю-дю-дю. Ну, жары! О, табе праз бок вылезла. Свинка, свинка. Ну, ешь, ешь. Дютка, дютка, дютка. Ешь, ешь. О, пакрыўдзілася. Хто не любит, каб блага гаварылі? Ни скотинка, ни человек. Ну, ешь, ешь. Ну, тихо ты, рабая! Подымая тебе холера. Разошлись усе на мою голову. Ну, ешь, ешь. Не со зла я, просто узловалася. Лезешь с молью в очи. Ай! Теперь это свиньи нейкие нелюдские стали, не такие. Что им только не пхнешь. И комбикорм, и бульбы хоть ты задушишь, и хлеб навод. А что толку, яку прорву? Бывало, что тым свиньям давали. Яблоков назбираешь конских кошек, мякину якою сыпешь, и пояде, а якія свиньи были? Раз Петрок прощука заколол, во, на две долони, солонина. Да души не маню. Кинешь кавалочек на пательню, полную жиру наскваришь. А теперь что? Скваришь, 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 а оно прилипает до пательни. Як вареное, отдирать треба. Масло треба класти, как не сгорело. Ай! Нема ни толку, ни порядку. Аюсь. О! Сяди-ка. О! І ти з'явився. Про сало почув. А чи зробив ти твоє сало? А? О, дай Бог. Не кот, а черт знает что. Та ж довгую жизнь прожила. А вот перший раз бачу, как кот з мышами дружил. Ляжет на горыще, а мыши просто по им бегают, до того освоились. А им лежить. Хоть бы в око расплющу, як не живий. А, який кот. А, пщик на марце дармоед. Ну, стой уже, всё. Хвостом закрутил. Дам тебе молока. Дам. Хоть и не заробил. Дам, ну иди. Иди. А, добро. Только у марцовые дни тебе уже спокою нема. Пропадаешь без вестки. Этой весной нечто страшное было. 2 тыдні пропадал, а вернулся. Боже. Морда подрапанная, уши облезли, нога перебитая, высох, як треска. Ну что, забылся? Загаились боевые раны. Угу. До бревна приплелся, брык и ляжить. О, до чего любовь доводить. Бывало, был молодейший, был шустрейший. А, бывало. Що бывало, коли были молодыми. А теперь... Что там говорить? Теперь живут не так, как мы жили. Лепей живут. Цікавей. А мы ўжо. Няма нам калі жыць старым. Няма каму жыць. Што это за чалавек стары? Ай, каму ён патрэбен? Глянеш у люстэрка. Ай, што за няўдалая баба? Страх адзін. О, што зробіць з чалавекам час. Ой, самому брыдка глянуць, не тое, што другім. А бывала. О, і зноў бывала. Бывала, сядзім мы з Петраком пад вярбою за вёскай. Ціхенька сядзім. Маўчым. Варухнуцца баімся. Ён мне так абняў мяне так. Ну, нават не абняў, а так руку на стан паклаў. Всю ночку сядзім. Ага. А пад раніцу разбягаемся. Прыляту я дамоў. А там соннае царства. Бітком. Ну, ведама, дзевяцера нас, дзяцей. Ага, прыляту. А сукеначку не магу зняць. Здаецца, вот здыму сукеначку, і так стане адзінока, холадна, так і ложуся спаць у сукеначцы. А там, дзе рука была, там пячэ. Чую руку. Ну, што ты, пылеўка, каб ты здохла? Зноў дзяўбецца. Ага. Цёпла там. А потым вяселле. Баравая зязюлечка, баравая зязюлечка, що ж твоё кончается? Всё ж твоё кончается, всё ж твоё кончается, боровое политание. Боровое политанейка, боровое политанейка, луговое кукование. Молода Василиночка, молода Василиночка, всё ж твоё кончается. Всё ж твоё кончается, всё ж твоё кончается, девочее погуляние. Девочее погулянейка, девочее погулянейка, хлопецкое залецание. Счастье. Нелегкое, бедное, хоро, але счастье. Чалавек бы. Гаспадар які. О, я за ім як за каменнай сцяной была. А характар благі. О, як вып'е, бывала, дык біцца. Я яго разуваю, бывала, і ён так і стараецца мне ногой стукнуць. От. Але гэта рэдка было. Не быў ён падкі да гарэлкі. І распусным не быў. Што ты галавой круціш? Все мужчыны аднолькавыя. А, не. Пятрок не такі. Мала мы з ім толькі пагулялі, ды і пажылі мала разам. Некаторыя бываюць, прожывуць жыццё, як у карты згуляюць. А ў нас хутка кончылася ўсё. Ага, вот табе і му. Пятрок, Пятрок. Ты толькі глядзі, не давай сябе ў крыўду, а то яны на галаву сядуць. Гэта для мяне ты родная, для іх чужая, лішні род. На во, кілбаскі трохі, Ой, і хлеб трымай. О, ну нашто ты мне? Сам бы з'еў. Табе ж касіць ісці, сіла патрэбна. Еш сам, не буду я. Еш, не дурніся. Табе трэба. Ты ж ужо не адна. Ну я ж не галодная. Ёсць жа ўсё, бяры ты. Не будзь такой нясмелай. Малако табе трэба піць свежае. Падоіш карову і выпі кубак. Не глядзі ні на кого. Хай паспрабуе хто што сказаць. Я п'ю. П'ю. Ты во сам нічога. А мне ўсё тыцкаеш. Што ты п'еш? Я ж знаю. З-пад банкі. Не, Там у гэтым малаце ўжо нічого не астанецца. Ёсць. З сырадой пі. О, а як жа? І масла трэба збіць дома, сметаны назбіраць, адтапіць і сыр сціснуць. Не, Пеця, я так не магу. Не воля. Ну, каб ты была адна, я б табе нічого не гаварыў. Ты ж ужо яго корміш. Прашу, глядзі сябе. Я ўсё не ўгледжу. Работы столькі. Пасядзі. Адпачні. Всю работу не пераробіш. Петя. А хто ж яе зробіць, калі не я? Бацька састарэў, Володзе свая сям'я. Нічога. Ты толькі не прымушай мяне баяцца. Ой, смешны. Мне добра. Мне так добра. Мне хочацца, каб і табе было гэтак жа добра, як і мне, Петя. Петечка, Ну, годзе, годзе. Петя, ну пасядзі. Ты еш, еш. Ну што ты? Ну, Ну пасядзі. ну, годзе, годзе. І пяе сабе пад нос. Смешна. Ой, да любо, гавары, як я гавару, і ты гаворыш увесь час. Ну еш, еш, спужаўся ўжо. А. Фу! Пайшоў вон, бадзяка ты! А панадзіўся, каб ты здох ты. Што за людзі? Поўная хата ўсяго, а сабака не кормлены. Вечна каля чужых вуглоў бадзяецца, круціцца, каб вы галаву акруцілі, каб вы. Цэлая хата ўсяго. Багацце якое, не поўныя вочы. Сын з горада памагаюць. У хаце ўсяго поўна, а сабаку пакарміць не могуць. Каб вы галаву акруцілі, каб вы. Ай-яй-яй, што за людзі? Сама Марфа раздабрэла, аж страх глядзець. Але ж да чаго скупая, да чаго сквапная? Грошы прыдзі, што грошы? Хлеба прыдзі, папрасі, не дасць. Хоць на, каб сабаку кавалак кінула. Ой! Марциклет купили. З люлькай. Ой, да любовью, на чорта ім! Наша сваім задам усё роўно гэты марциклет не ўлезе. А ён вечна пад мухай. Ды ездзіць, мусіць, не ўмее. Ужо год стаіць у пуні гэты марциклет. У люльца куры нясуцца. Ой, не магу. І моя белагаловая туды ж. Кожны дзень шчупаю, а яек нема. Панадзілася. Відаць, дужа спадабалася ў люльцы. Пашла я неяк да Марфы, кажу: «Аддай, Марфа, яйкі. Па-добраму посу». Дзе ты? Ой, такі крык узняла. А белая ўсё ходзіць туды нясціся. Ой, прыйшлося пакласці галаву на калодку. Тузик. Тузик. А. Вочкі разумныя, як у чалавека. Тузик. Бач. То на адзін бок галоўку пахіліць, то на другі. Глядзі, не зміргнець. Тузик, Тузик. Тузик, иди покормлю. Иди дам, вячэра ёсць вячэра. Тузик, на. О, кот не доел. О, накинулся. Ай, кого сгорели. Мусіць, нядзелю есці не давалі. Тузик. О, хорошая собачка. Любіць іх, дурню, брэша. Яму есці не даюць, а ён брэша і любіць. Ой. Собака. Дзетак надта шкода. Так яны ўжо любяць. Так шчыра. Шарик. Тьфу, Тузик. І ты любіш. А, пачакай, хлеба дам трошкі яшчэ. А, чакай. На, еш. А. Я ўжо цяжкая была. Надта цяжкая. Але ж лета на двары. Дзе тут сядзець? Ды хто ж табе дасць сядзець, склаўшы рукі? Ну, запрог Пятрок кабылу. Паехалі мы ў поле. Жну я і думаю, ўсё, я вытрымаю. А Пятрок воддаль бабкі ставіць. А я ўжо нават і паклікаць не магу. Ну, проста радачкі няма ніякай, проста млею ад болі. А палоскі вузкія. Мужчыны кругом. Я ўбілася ў жыта. Пятрок, глядзь, а мяне няма. Ну, ён усё і зразумеў. Вот, падлятаюць ён. Збялеў увесь, спужаўся. Глядзіць на мяне я, Уляна. Толькі й сказала: Уляна. А Уляна гэта бабка старая, цябе рабая на свеце не было, як яна памерла. Ага, ну, Пятрок і паляцеў. Паляцеў Пятрок, а мяне неяк і адпусціла. Лягчэй стала. Ага. Я, значыць, адчуваю, уваччу пасвятлела. І вот тут раптоўна, трэба ж такое, такі ветер узняўся, такая бура, дождж з градам. Мяне трасе, як у ліхаманца, мяне занеслі ў падбабкі, запіхнулі, ляжу я, трасуся. А потым і ўсё, не помню нічога. Прачнулася. Ціха, як у магіле. І чмель только гудзіць густа так. Глянула я. І ўсё зразумела. Сын? Не, няма сына. А. Пакажы. Не трэба на яго глядзець. Трэба. Трэба. Я ж так яго чакала. Так асцерагалася. Так любіла. Я прывыкла да яго. Пакажы, Пятрок. Не пакажу. Не магу. Пакажы. Няма яго. Няма. Хай тады мяне не будзе. Петя, ён жа часцінка цела майго, крывіначка моя, пакажы. Пакажы, мне трэба ўсё знаць, праз усё прайсці, ўсё вынесці. Супакойся, Пакажы. Васіліна, супакойся. Пакажы. Ты такая яшчэ нядужая. Пакажы, Супакойся. я буду нядужай, калі не ўбачу яго. Я ніякай не буду, я не буду зусім. Мяне не будзе, Пятрок, пакажы, родненькі. Пакажы. Супакойся, неразумная. Пакажы, Супакойся, прашу Петечка. цябе. Пятрок, пакажы, бо я памру. Пакажы, пакажы, Супакойся. пакажы. Супакойся. Пакажы. Пасунься, рабая. Прытушыўся боль. І слёзы высохли. І дзеткі пашлі адно за другім, але той маленькі сінелы камёчак цяпер уваччу стаіць. Стой, рабенька. Ён мой. Мой. Самы мой з усіх маіх дзяцей. Бура яго на гэтым свеце сустрэла. Град. А я не магла яго падтрымаць. Я без памяти лежала. Ось ён і пакінуў мяне. Стой, рабенька. Ну, ты малайчына сёння. О, принесла молочка. Святочная вахта. Ударный фронт, как кажа наш председатель. Ага. Стой. О, председатель. Дзіўны ён усё ж такі чалавек. Стой. Эйкай клёпачкі не хватает, дальбог. Вот так у нас наогул у гаспадарцы, ну, ціха ты, і спраўна, ўсё ладна. І жывуць людзі добра. Але вот не любяць яго неяк. Не любяць, усё стараюцца, каб далей ад яго быць. Што галавой там круціш? Не згодна? А, тут яго заработак. Чужы ён, ну не круці хвастом. Прыслалі яго аднекуль рабая, а ён тут не жыве, не ягоная зямля. Не любіць ён яе, як табе от сказаць, каб ты зразумела. Ён змагаецца з ёй. Гэта ж трэба. Все дрэўцы, все кусточкі вынішчыў. На беразе такі ядловец рос, густы, моцны. Та ж, каб такому ядлоўцу вырасці, рабая, это ж трэба не адзін десятак гадоў. Стой. А ён яго вырасціў. Твой час прыйшоў, трэба цябе весці. Ай, цыцкі твае пашчапаліся. Ну, каго это, думаю, з мужикоў найсці, каб памаглі мне. Сама ўжо не магу, сілы ўжо не тыя. Гляджу, Піліпка сляпенькі ідзе па вуліцы. Ідзе і нешта гавора з сабой, гавора сам з сабой. Я кажу, баліць, баліць, цыцка, ну ўсё ціха. Значыць, я кажу, Піліпка, што ты гаворыш? А ён кажа, я з председателем важдаюся. Ну, кажу, даваджвайся сваім председателем, паслухай мяне. Я табе ўжо бутэлечку асенняга букету падрыхтую, так і так. Ну, згадзіўся ён. Згадзіўся, але бутэлечку наперад запрасіў. І павёў ён цябе. Павёў. І прыйшоў адтуль задаволены, такі вясёлы. Сядзіць і расказвае. Пра цябе расказвае. Дужа ён упадабаў цябе. Кажа, брат Васіліна, якая у цябе кароўка добрая. Я ей кажу, кароўка, а яна мне му. Гаворыць, а сам чуть не плача. Ну, смехота. Ну, дзівак чалавек. Ну, значыць, ай, пра што гэта я? А, пра ядловец. Ну, іх павёў цябе Піліпку ў Замошша. Пашла я на бераг, каб трысця троху нажаць. Табе і свінні пад бок. Іду, гляджу, Рыгораў смаркач, што вучыўся на трактарыста, цягаецца ядловец у кучу. Я кажу, на што ты ядловец цягаеш? Смаркач ты, каб з цябе жылы выцягнула. На што ты яго цягаеш? І ён кажа, не крычы, цётка, это не моя справа. Мне загадалі, я выконваю. Я кажу, хто табе загадаў? Председатель Андреевич. Ну, што ты скажешь? Даль Бог. Стою и чуть не плачу. Такі ядловец. Такая прыгажосць. Ён же і на зелле гадзіцца. І там мяса ці рыбу павэндліць кумпячок так ж сама патрэбен. А ён яго выкарчоўваюць, вырываюць к табе. Кішкі вантробы вырвала. Що ж гэта жывое? Що ж жыць хоча? Жыццё сваё прадоўжыць кожны кусцік, кожнае дрэўца. Адно жыццё хоча прадоўжыць праз атожылку, другое праз ядку, Трэцяе праз зернятка. А бярозавы гай ля хутара. Ой, такія бярозы, адна ў адну, я яшчэ маленькая памятала. А ён выразаў. На дровы ці на доскі. Зараз, коцік, зараз. Дам малачка. Выразаў, каб цябе разанка рэзала. Хто прыязджае ў нашу вёску і жыў раней, не пазнаюць. Не пазнаюць, кажуць. Не наша вёска, другія мясціны. Стэп. Ай, чужы ён і ёсць чужы. Святла няма ў душы. Любосць. Деток шкада. Тады нас немцы за вёску пагналі. Дым чорны кругом, уся вёска гарыць. Снегу ў той год шмат было. Макар Вялікі пад хмяльком, свята нейкае было, уже не помню, узлез на гурбу, ікону ў руку ўзяў і крычыць нешта. Ведама, п'яны. Стаіць ён на гурбе вышэйшы за хаты, здаецца, і крычыць. Што не паняць, але відаць, што злуець, надта злуець, на немцаў лаецца. Вот тут один немец, як стрэліць, з іконы шкло пасыпалася. Закруціўся наш Макарка на месцы. А ды неяк выцягнуўся, здаецца, яшчэ большым зрабіўся і так, хістаючыся, пашоў на немца. Тоўк. О, той і зноў стрэльбу наставіў. Стрэліў. Тут дачка Макарова, гадоў ёй з 8, а можа, з чым было, не помню ўжо. Кволая такая, як звалі, не помню. Не вытрывала дачка. Кінулася да Макара. Татачка, крычыць, не памірай, родненькі. Надта моцна любіла яна яго. Тут выскачыў наперад другі немец. Выскачыў ён і да дзяўчынкі. І за валасы яе. Хустку сарваў, у бок адкінуў. Абедзвімі рукамі ў валасы ўчапіўся і пачаў яе падымаць, раскручваць. Маці ж адразу самлела, а Макарова бабка ў ногі немца кінулася, за боты хватае, цалуець. Старая, гадоў ёй ужо, можа, з 90 было. А немец ботам ёй па твары, а дзяўчынку ўсё трымаюць за валасы, падняўшы. Ой, не магу. Не магу. Божа, лік Божа міласэрны. Каб ім так усё жыццё. Балюча было, як у апошнія гадзіны этой маленькай дзяўчынцы. Каб яны ўсю сваю жизнь умываліся крывавымі слезамі, як эта бабка старая. Она так и осталась лежать, як корч. Хто можа такое вытрываць, убачыўшы? Толькі камень. Толькі камень, толькі камень. Много тады людзей палягло. І маіх трое. Мішка, Яўхімка. Пятрок з вайны не вярнуўся. Всё вайна паламала, перакруціла, зністожыла. У верасні ў 39-м нас вызвалілі, зямлю далі. Толькі б жыць. Вайна всё паламала. Засталіся мы ўтраіх. Я, Зінка, Васілёк. Зінка замуж у горад пашла, а Васілёк за ваеннага захацеў быць. Цяпер недзе далёка. Не ў нас, не дома. Мне не кажуць. Вось. Петька часто прыязджае. Онук. Такі удалы хлопец. Любіць мяне. Любіць раба, я. Не стыдаецца, пад руку меляка падхопіць калі, а не дык возьме нават і пацалуе ў руку. Ой, я кажу, Петечка, ну што ж ты цалуеш, рука ж карэлая, не смяецца. Дроў насячэ, соткі ўскапае. Сена касіць прыязджае нават. Цяпер тут не дужа каго наймеш. Все багата жывуць, грошы ва ўсіх ёсць. Ён сваіх хлопцаў з гораду прывязець, ён там за інжынера. За 2 дні накосіць. О! Добрыя ёсць людзі. Надта добрыя. І жыць добра стала. Толькі цяжка адной. Надта цяжка. Ворогу не пожадаю. Нікому. Шуміце, зялёныя лугі, вы не задавайце майму сэрцу тугі. Ой, няма большага ворага, як старасць. А! Тапкі на смерць купіла. Чакала, чакала, узялася насіць, не паміраю. Другія купіла і зноў знасіла. О, как мяне халера. Не паміраю. Ой, вярніся, мілы, з дарожкі дадому, хто табе ў дарожцы рубашку памые, а ў полі дробны дожджык хвошча всім нашим ребятам рубашки полоща. Ну что, коровка? Наслухалася про маё жыццё-быццё. Наслухалася, лягчэй стала. Ось так і чалавек. Гаманіць, гаманіць і заціхае.